Настасья Лукашенко, старэйшая дачка Дмітрыя і Ганны Лукашенко, з 2021 года жыве і вучыцца ў Маскве, як высветліла каманда расследавальнікаў. Бюро медыа, пасля заканчэння прыватнай менскай міжнароднай гімназіі, яна паступіла на юрыдычны факультэт Маскоўскага дзяржаўнага універсітэту на кафедру канстытуцыйнага і муніцыпальнага права. Настасья Лукашенко цягам некалькіх гадоў уваходзіла ў раду добраахвотніцкай студэнцкай дружыны юрфаку МДУ. Чальцы гэтага аб'яднання займаюцца не толькі ўнутрана універсітэцкімі актыўнасцямі, але і падтрымліваюць расійскіх вайскоўцаў гуманітарную дапамогу ды ездзяць на акупаваныя тэрыторыі Украіны. Тася Лукашенко таксама выйшла ў Расіі замуж. Ейны меркаваны абраннік 22-гадовы нарадзінец расійскага Орску Дмітрый Елисеев. У красавіку 2024 Настасья зарганізавала паездку ў Менск для іншых студэнтаў. У складзе дэлегацыі быў і Елисеев. На здымках пара трымалася за рукі ў палацы незалежнасці ды абдымалася падчас экскурсіі на заводзе «Камунарка». Летась Лукашенко змяніла ў садсетках прозвішча на Елисееву і пачала насіць пярсцёнак.